Кумки-голубки. Дитяча гульня, у якой удельничає необмежеванная колькасць чалавек. Удельники гульні становяцца парамі па колу, адзін перед другим, тварам да центра. Гульцы, якія стаяць па ўнутранаму колу, лічацца дзецьмі, па вонкаваму – прадаўцамі. Той, каму пара не хапіла, ці папярэдне вызначаны, называецца купцом. Ён размяшчаецца за кругам. Дзеці садзяцца на кукішкі, прадаўцы стаяць ззаду. Купец рухаецца па колу па ходу сонца. Падышоўшы да любой пары, кладзе сваю руку на галаву дзіцяці і пытаецца ў прадаўца, ці прадаецца ваша дзіця. Калі прадавец адкажа, што дзіця не прадаецца, купец ідзе да наступнай пары і тое ж пытанне задае іншаму прадаўцу. Калі ж прадавец кажа, што дзіця яго прадаецца, то прадавец і купец імкненна зрываюцца з месца і як мага хутчэй бягуць у розныя бакі па-за колам, каб першым прыбегчы заняць месца прадаўца. Той, хто спазніцца, павінен выконваць ролю купца. Той, хто стаў на пустое месца, мяняецца месцам з дзіцём. Гульня пачынаецца спачатку.